Праходзіць 10 гадоў. Улада ўжо некалькі разоў наступіла на адны і тыя ж граблі. Але па-ранейшаму не зрабіла высноваў з таго правіла, што нельга ваяваць з журналістамі, нельга ваяваць са свабодай слова, нельга ваяваць з вольнасцю думкі. Гэта то, што з'яўляецца натуральным набыткам і самым вялікім дасягненнем цывілізацыі. І разумная ўлада шукае шляхі партнёрства для працы дзеля радзімы, дзеля краіны, дзеля беларускага народа з усімі прадстаўнікамі гэтага народа, у тым ліку з журналістамі. Глупая, дурная ўлада, неразумная, якая не разумее, куды весці краіну і навошта яе ўвогуле некуды весці, яна будзе займацца вось такімі працэсамі. Я лічу, што гэты працэс гэта проста пазорышча, дзікунскае пазорышча ўсёй беларускай нацыі, ўсёй беларускай дзяржавы, ўсё беларускае грамадства. І чым раней спрытныя пракуроры, спрытныя кагебісты зразумеюць, што не пачобут і ягоныя сябры, не журналісты з'яўляюцца ворагамі народу, а што менавіта яны у сваіх дзеяннях сёння з'яўляюцца шкоднікамі і ворагамі беларускага народу, тым лепей будзе для нас усіх.